Адна з формаў садзейнічання занятасці насельніцтва – гэта дапамога грамадзянам знаходзіць працу ў іншай тэрытарыяльнай адзінцы. У апошні час шырока стаў развівацца пераезд з горада ў сельскую мясцовасць. Пра тое, што ўяўляе сабой гэтая праграма, глядзіце ў нашым наступным сюжэце. Штогод каля 200 сем'яў у Беларусі пераязджаюць з горада ў сельскую мясцовасць. Удзельнічаць у такой праграме перасялення могуць грамадзяне, якія стаяць на ўліку па беспрацоўі. Постановлением Министерства труда и социальной защиты Республики Беларусь утверждена инструкция о порядке и условиях оказания содействия безработным в переселении на новое место жительства и работы. Наниматели, которые имеют возможность принять безработных на работу, подают сведения в орган по труду о наличии свободных рабочих мест с указанием возможности предоставления жилых помещений. Органы па працы адпраўляюць беспрацоўных да наймальнікаў, і ў выпадку станоўчага выніку такой сустрэчы заключаецца дагавор. Пры такой змене месца жыхарства чалавек мае права разлічваць на пад'ёмныя. В размере 7 бюджетов прожиточного минимума, в том случае, если они переезжают из сельской местности в сельскую местность. Если безработные переезжают из города в сельскую местность, то имеют право на получение материальной помощи в размере 9 бюджетов прожиточного минимума. Есть обязательства у безработного. Подписавшие договор, они должны отработать год, не увольняться. В этом случае они деньги не возвращают, а продолжают трудиться в данной организации. Скарысталіся такой магчымасцю і пераехалі да нас у раён у 2017 годзе 4 беспрацоўных. Каля 2 гадоў назад Алена і Віталь Чмуровы з аграгарадка Майскі змянілі Чэрыкаўшчыну на Шклоўшчыну. В Шкловском районе проживают 3 семьи моих племянниц. Одна племянница живет в агрогородке Городец, другая живет в Комаровке, и третий племянник живет в Шклове. С ними связано, что они как бы меня стали тянуть. Давай, что вы там будете сидеть, работ нет, ничего нет, давайте к нам. Пераезд прайшоў хутка і лёгка. З тугой па радзіме дапамагалі справіцца верныя сябры, якіх муж і жонка прывезлі з сабой. Сабака Жук і кошка Люся. Працаўладкавалася сям'я ў Амкадор Шклоў і з моманту пераезда працягвае тут працаваць. Кормим скот, подкидаем корма, разметаем корма, чтобы был порядок на рабочем месте. Ну, а также убираем в сарае. Это все уходит в наши обязанности. А муж кем работает и что он делает? Муж работает на погрузчике, тоже на комплексе. Ну, в его обязанности загружает корма. Все, короче, все делает, что нужно по комплексу. Сям'я старанна выконвае свае прафесійныя абавязкі, працуе адказна і добрасумленна. І гэтым заслужила высокую ацэнку кіраўніцтва МТК «Староселля». Работает хорошо, относится к работе самостоятельно. Давно тут работает уже. Ну, я считаю, нормальная семья. Дом герояў нашага сюжэту прадстаўлены сельгасарганізацыяй камфортны і утульны. Ён спадабаўся сям'і адразу. Нешта, праўда, давялося змяніць і дарабіць самім. Прыкладзеныя намаганні далі вынік, і цяпер прыгожы і акуратны дом – гэта упадабанае месца адпачынку. У ім сям'я Чмуровых будуе сваё уласнае шчасце і глядзіць у новы дзень з упэўненасцю і новымі планамі.